Спадарства, тысячы скаргаў на гвалт сілавікоў, але да гэтае пары няма ніводнае крымінальнае справы. Увогуле ніякай справы ў дачыненні да тых, хто чыніў гэты гвалт. Хаця сведчанняў гэтаму вельмі шмат. І менавіта па гэтаму яшчэ напрыканцы мінулага году ў пракуратуру Літвы звярнуліся са скаргай аб дапамозе, і тады гэта была рэзанансная справа. Гэта Максім Харошын, уладальнік крамы ў Менску, які моцна пацярпеў ад дзеянняў сілавікоў. Падазраваным па гэтай справе праходзіць кіраўнік губазіка Мікалай Карпянкоў. А вось цяпер і ў Чэхіі з'яўляецца падобная справа, складзеная скарга на гвалт. У гэтым выпадку падазраюць начальніка гарадзенскага АМАП Віктара Краўцевіча. Усё гэта прыклады міжнароднай юрысдыкцыі. Магчыма, яны будуць не адзіныя. Напэўна, не адзіныя, бо з'явяцца чарговыя. Але у чым сэнс гэтага міжнароднага замежнага следства і таксама вось такіх справаў? Паразмаўляем на гэтую тэму з Александром Дабравольскім, палітычны дарадца Святланы Ціханаўскай з Вільні з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Александр, у чым сэнс вось такога міжнароднага следства і гэтых зваротаў? Ці гэта проста сімвалічная рэч? Это не символичная речь абсолютно, потому что існуе міжнародная конвенция супраць катаванняў, і яна не дазваляе ніводнай дзяржаве гэтага рабіць. А эту конвенцию ратыфікавалі амаль што ўсе, у тым ліку Беларусь. И хочу сказать, что у Вільні ўжо пададзена дадаткова яшчэ 3 заявы ад 3 канкрэтных людзей, якія пацярпелі ад катавання ў Беларусі. Таму зараз у расследаванні ў Вільні удзельнічаюць 4 чалавекі. Думаю, што ў бліжэйшы час гэтая колькасць істотна павялічыцца. І справа ў тым, што калі людзі не могуць знайсці законнасці і справядлівасці ў сваёй краіне, не могуць знайсці абароны ад сваёй дзяржавы, то існуюць міжнародныя механізмы. Адзін з іх гэта універсальная крымінальная юрысдыкцыя, якая дазваляе узбудзіць расследаванне, калі пад аховай, напрыклад, літоўскай дзяржавы ці чэшскай дзяржавы ці польскай дзяржавы знаходзяцца канкрэтныя людзі, якія атрымалі ці статус уцекача, ці проста знаходзяцца па гуманітарных візах. І ёсць магчымасць падаць заяву, каб было ўзбуджана крымінальнае расследаванне. І пакуль гэтыя людзі яшчэ не сталі перад беларускім судом, то ёсць магчымасць правесці расследаванне, выявіць, хто вінаваты, хто біў, хто катаваў, і каб гэтыя героі знайшлі належную ацэнку іх дзеянняў. Такім чынам гэтыя людзі могуць быць абвешчаныя ў вышук па лініі Інтэрпола, і ўжо зняцца з гэтага вышука не змогуць, таму што гэта катаванні, а ніякі палітычны пераслед супраць іх будзе. Але з іншага боку, сядзяць гэтыя, як вы кажаце, псеўдагероі ў Беларусі пад абаронай абсалютнай на дадзены момант дзяржавы, і Александр Лукашенко не дазваляе аніякіх мінімальных справаў у іх дачыненні. То і могуць так сядзець, не ведаю, да бясконцасці і казаць: ну добра, вы там сабе рабіце працэсы, рабіце расследаванні, а мы далей будзем катаваць, збіваць і нават забіваць. Ну, маеце рацыю, але трэба разумець, што яны нікуды не змогуць выехаць, бо будуць арыштаваныя. А па-другое, усё ж, хоць гэта і мала каму падабаецца, гэта і маральны ўплыў, таму што вось гэта беспакаранасць, зразумела, што яна сканчаецца для іх. І што вельмі важна разумець, што ўсе гэтыя дадзеныя, якія будуць выяўленыя падчас расследаванняў, раней ці пазней будуць выкарыстаны ў беларускіх судах пасля пераменаў. Таму што вядома, што няма нічога вечнага, у тым ліку і прэзідэнт не вечны, а пасля гэтага пачнуць працаваць і беларускія суды. Таму мне здаецца, што ёсць нагода добра задумацца для тых, хто
атрымае незаконныя загады і, можа быць, падумаць пра тое, што ўласны лёс даражэйшы, чым лёс таго чалавека, які хоча сваю праблему зрабіць праблемай усёй краіны. Таксама ў беларускім кодексе адзінай краіне ў Еўропе застаецца смяротнае пакаранне. Апошнім часам таксама паволі вядуцца размовы пра тое, каб адмяніць гэтае смяротнае пакаранне. Ці тут не ўнутраны страх у сістэме, што менавіта гэты артыкул можа быць прыменены пасля змены ўлады супраць вось гэтых людзей, якія чынілі злачынствы супраць чалавечнасці? Я думаю, што наўрад ці камусьці будзе пагражаць смяротнае пакаранне. Па-першае, таму што ўсё ж катаванні гэта цягнуць за сабой пакаранне, якое турэмнае, але не абавязкова смяротнае. Па-другое, я думаю, што новая ўлада абавязкова адменіць гэта смяротнае пакаранне. Тут ёсць шмат прычынаў, але відавочна, што адна з найгалоўнейшых прычынаў, што суд можа памыляцца. І калі расстраляюць тых, хто не вінаваты, а такія прыклады былі, то гэта доказ таго, што не варта, каб дзяржава выкарыстоўвала смяротнае пакаранне, таму што яно ні да чога нармальнага не вядзе, вось гэта пакаранне. Таму я думаю, што палохацца гэта не трэба, а вось задумацца пра тое, ці варта ўжываць катаванні, трэба. З іншага боку, таксама з'яўляюцца вось гэтыя справы, сведчанні пра канцэнтрацыйныя лагеры ў Беларусі, пра катаванні, пра якія вы таксама гаворыце, і мы ўсе сведкі, пра забойствы мірных пратэстоўцаў. Гэта ўсё вельмі сур'ёзныя злачынствы, але тут іншае пытанне. Вось гэтыя асобы, якія гэта здзяйсняюць, ці гэта такія верныя слугі гэтай сістэмы, ці гэта нейкі ўнутраны садызм у гэтай сістэме створаны, ці проста за грошы ўсё купляецца і прадаецца? Я думаю, што тут усё ў комплексе. Па-першае, гэтыя людзі атрымліваюць вельмі добрыя заробкі, у іх вялікія крэдыты, яны баяцца, што так ці інакш не выканаюць загад і іх пакараюць хутка. Яны баяцца сённяшняга пакарання больш, чым заўтрашняга. Яны таксама увесь час падвергаліся такой прамыўцы мазгоў, я б сказаў. Для іх даводзілі, што быццам бы ўсе нязгодныя, гэта купленыя, гэта нейкія агенты іншых краін, што яны адмарозкі і гэтак далей. Яны зараз бачаць, што гэта неправда, але на самой справе вось так яны выхоўваліся. Такіх людзей і ў сістэму падбіралі, такіх, якія б выканалі любы загад. Але тым не менш, я думаю, што ўсё ж у большасці з іх ёсць сумленне, і яны задумаюцца. Сапраўды, вось такія групоўкі, якія могуць ужываць гвалт, быццам бы законна, гэта рай для садыстаў. І шмат садыстаў, я думаю, што ўсё ж ёсць. Мы бачым, што гэта людзі, для якіх няма ніякіх маральных абмежаванняў. Тым не менш, я ўпэўнены, што большасць з іх ўсё ж задумваецца і пра сваю краіну, і пра свой уласны лёс, і пра тое, што яны неяк давалі прысягу народу. Можа быць, яны пра гэта ўжо не памятаюць, але варта нагадваць. І я думаю, што вось гэты шлях нагадваць ім пра прысягу і пра законнасць, ён правільны. Таксама дастаткова непрапарцыйныя выракі мы назіраем кожны дзень, хаця вось увесь час журналісты незалежна нагадваюць пра тое, што адбываецца. Сёння, напрыклад, 26-гадовы магілёвец Аляксей Мельнікаў атрымаў 7 гадоў узмоцненага рэжыму. Падлетак у Жлобіне Віталь Прохараў 2 гады калоніі. Абсалютна непрапарцыйна. Ці гэта ўсё, вось, як вы лічыце, гэта ўсе выракі, якія цяпер выносяцца пры змене, якую ўсе чакаюць улады, гэта ўсё павінна быць адразу ж скасаванае? Я думаю, што ўсе
выракі, якія тычацца палітычнага пераследу, будуць перагледжаны, але спачатку усе людзі павінны быць вызваленыя, а пасля павінна быць перагледжаныя гэтыя справы. Калі там сапраўды штосьці было, то незалежны суд прыме адпаведнае рашэнне, але хутчэй за ўсё ніякіх парушэнняў ад гэтых людзей не было. Будуць узбуджаны крымінальныя справы супраць тых, хто займаўся катаваннямі, перавышаў паўнамоцтва і гэтак далей. Але я хочу сказаць, што вельмі страшна, калі ёсць людзі, якія павінны вырашаць лёс іншых людзей, і калі ў гэтых людзей няма сумлення. Я пра суддзяў. І гэта вельмі страшна, таму што гэтыя людзі могуць каго заўгодна просто пакараць, аддаць там немаведана на якія катаванні. І вось гэтых людзей трэба мяняць. Такія людзі не павінны не толькі ў судах працаваць, але наогул служыць у дзяржаўным апараце, таму што ад такіх людзей толькі самае кепскае можна чакаць, і яны і аўтарытэт дзяржавы знішчаюць, і аўтарытэт судовай сістэмы, і самае галоўнае, што яны не клапоцяцца пра лёсы іншых людзей, а такім людзям нельга давяраць ніякіх рашэнняў, якія тычацца іншых. Яны пра сябе, напэўна, не думаюць і не клапоцяцца. Гэтым людзям, зрэшты, даваўся не адзін шанец, каб перайсці на светлы бок, на бок праўды і гэтак далей, але некаторыя, канешне, выкарысталі гэты шанец, але большасць засталася па іншым баку, і цяпер хіба застаецца толькі суд. Я б хацеў цяпер крышачку змяніць вектар нашай размовы. Вось спадар Орда заяўляе, з прадзяржаўнага прафсаюзу заяўляе пра тое, што сабраў ужо больш за 1 100 000 подпісаў супраць санкцыяў, якія захад уводзіць супраць рэжыму ў Беларусі. Ці гэта можа перашкодзіць дзейнасці, якую вядзеце вы, якую вядзе каманда Святланы Ціхановскай? Я думаю, што схаваць ад грамадскасці, міжнароднай грамадскасці метады, якімі збіраліся гэтыя подпісы, не ўдасца. Калі гэта былі такія настойлівыя просьбы пры пагрозе, што чалавек страціць працу, ці не атрымае прэмію, ці наогул будзе звольнены па нейкім артыкуле. Гэта ўсе ведаюць, і я думаю, што гэта ўсё бессэнсоўна. Выдаць чорнае за белае нельга зборам подпісаў, таму што гэту сітуацыю ўсе бачаць. Калі людзей б'юць, а за гэта іх яшчэ і караюць, калі яны падаюць заявы, не ўзбуджаюць крымінальныя справы, то ўсе гэтыя зборы подпісаў не маюць сэнсу, і ўсе разумеюць, што санкцыі вводзяцца не таму, што хтосьці кепска думае пра Беларусь і жадае кепскага Беларусі ці беларусам, а санкцыі вводзяцца таму, што людзі ў іншых краінах хочуць спыніць гэты гвалт і зрабіць так, каб паспрыяць таму, каб пачулі голас народу. Вось пачуць голас народу такім чынам, які выкарыстоўвае спадар Орда, нельга. Містыфікацыі, сімуляцыі не спрацуюць. Спадару Александр, напрыканцы яшчэ адно пытанне. Усебеларускі народны сход, як у кабінеце Святланы Ціхановскай ацэньваеце гэтае мерапрыемства? Гэта мерапрыемства, па-першае, з'яўляецца таксама сімуляцыяй. Я памятаю, што калісьці Лукашенко яго сазваў, каб зрабіць альтэрнатыву парламенту, але калі парламент павінен набірацца і там людзі павінны прадстаўляць сваіх выбаршчыкаў, то ніхто не ведае гэтых выбаршчыкаў, якія быццам бы выбіралі гэтых дэлегатаў на сход. Адзінае, што вядома, што гэтыя выбаршчыкі з аднаго кабінета ў адміністрацыі прэзідэнта, хутчэй за ўсё, яны зацвярджалі гэтых, як так бы можна сказаць, дэлегатаў, якія дэлегатамі не з'яўляюцца і нікога не прадстаўляюць. Мы маем нават вынікі сацыялагічнага даследавання, якое паказвае, што амаль што 80% апытаных кажуць, што вось гэты сход мяне не прадстаўляе. Таму
гэта нічога не вырашае. Там сабраліся людзі, у якіх не стае пачуцця ўласнай павагі, каб сказаць праўду. Там такія бесхребетныя, маўклівыя людзі, якія проста будуць статыстамі, і гэта значыць, што і іх Лукашенко не паважае, як і астатніх. Таму я думаю, што ўсе гэта разумеюць. Мы лічым, што гэта антынароднае нешта. Гэты сход хутчэй номенклатурны, чым якісь іншы. І ён ніяк не паўплывае на сітуацыю. Спадару Александр, заўтра адбудзецца першы судовы працэс над нашымі журналісткамі Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Можа, вашае слова салідарнасць? Справа ў тым, што беларускі народ у мінулым годзе, у гэтым годзе зрабіў цуд. Такога ўзроўню самаадданасці, такога ўзроўню ўзаемадапамогі, салідарнасці не было ніколі. І тое, што зараз журналісты сталі аднымі з галоўных мішэняў для гэтых праваахоўных быццам бы органаў, гэта жудасная сітуацыя. Але я думаю, што кожны з нас разумее, што гэта людзі, якія за нас выйшлі, праўду нам сказаць, усяму народу. І трэба іх падтрымліваць. І думаю, што зараз вось разуменне гэтага ёсць у беларускім грамадстве, і мы заклікаем кожнага, хто можа напісаць ліст, перадаць пасылку, ці проста сказаць добрыя словы гэтым людзям, дапамагчы ім. Гэта добрая справа, да якой мы заклікаем. Дзякую вам, дзякую за гэтую размову. Александр Дабравольскі, палітычны дарадца Святланы Ціханаўскай, быў з намі на сувязі.